А ў чым унікальнасць Бабруйска ў цэлым? Гэта горад магічны. Як ты лічыш, варта пакінуць як ёсць? Адтуль трэба пахутчэй зваліць. Дык што ў вас там яшчэ ёсць жывога? Няма таго прэстыжу, статусу. Чаму так? Здароўкі, вы слухаеце падкаст цэнтра новых ідэй пра тое, як жывуць беларускія рэгіёны і што ім або нам з імі рабіць. Чым жыве не сталіца, якія ў іх праблемы і ў чым яны наадварот крутыя. Пра ўсё гэта мы заўжды размаўляем з экспертамі і нашымі рэгіянальнымі лідарамі. Падкаст для вас вядзе Яўген Меркіс. Паехалі! Шалом, паважаныя слухачы. Сёння паразмаўляем пра горад слаўны сваёй крэпасцю, архітэктурай ды габрэйскай спадчынай. Бабруйск, аж на 7-й па велічыні горад нашай краіны, але пры гэтым такі незаўважны на нашай мапе падзей і навінаў. Чаму ж так склалася, які патэнцыял ды плюсы і мінусы ў яго ёсць, мы абмяркуем з журналісткай Алесяй Лацінскай. Працягваючы пытанне пра парадокс Бабруйска як горада, я пра Ліду ці Жлобін больш чую, чым пра ваш горад. Чаму так? Маё меркаванне такое, што бабруйчане самі проста не ўмеюць прэзентаваць свой горад. Яны толькі вучацца гэтаму. На шчасце, зараз ужо ў Бабруйску з'явіліся такія людзі, якія сапраўды робяць вельмі шмат для таго, каб прэзентаваць горад менавіта як турыстычны. Горад з цікавай гісторыяй, са сваімі легендамі, міфамі. І вось калі гэта атрымаецца ў будучыні, я спадзяюся зрабіць на ўсе 100%, таму што зараз гэта зроблена, як мне падаецца, процентаў на 20, так? А ў будучыні, калі атрымаецца напоўніцу гэта ўсё рэалізаваць, то Бабруйск, я так думаю, што будзе грымець не толькі ў Беларусі, але і ў Еўропе, таму што сапраўды ў нас ёсць што паглядзець. А як ты лічыш, чаму вам гэтага не ўдалося раней дасягнуць? Бо былі ж усе перадпасылкі і развітая прамысловасць, адпаведна, не толькі пралетарыі, але і вялікая колькасць розных адмыслоўцаў, адукаваных і адносна заможных людзей. Багатая гістарычная спадчына, культурніцкі і адукацыйны патэнцыял. Але чаму тады не склалася? Я бачу асноўную праблему ў тым, што ўжо апошнія шмат год Бабруйскам кіруюць не бабруйчане, а гэта звычайна людзі, якіх адкульсьці прывозяць, калі так можна сказаць, так? Варагі. Так, старшыні гарвыканкаму, там нават ідэолагі таксама даволі часта былі такія вось менавіта не мясцовыя. І таму, што можна чакаць ад гэтых людзей, якія не ведаюць горад, якія не любяць яго так, як можам яго любіць мы, бабруйчане. Для іх гэта проста такой часовы нейкі пункт, там, дзе яны прыязджаюць, адпрацоўваюць і мараць трапіць кудысьці вышэй, там, напрыклад, у Магілёў ці ў Мінск. І для чаго тут старацца асабліва? У нас усе Бабруйск асацыююць з крэпасцю, можа, белшынай. А ў чым унікальнасць Бабруйска ў цэлым? Як я заўсёды люблю казаць, што Бабруйск — гэта горад магічны. І вось цікавая такая рэч. У мяне была такая думка, но я яе так асабліва ніколі не агучвала. А пасля да нас прыехалі аднойчы пісьменнікі выступаць у тайм-клуб 1387. І Альгерд Бахарэвіч, ён калі апісваў сваё ўражанне ад шпацыру па Бабруйску, то ён сказаў, што мне падалося, што гэта горад магічны. І вось мяне гэта настолькі ўзрадавала, я падумала, гэта ж трэба, я думала, што для мяне проста як для бабруйчанкі такая думка ёсць, але тут прыязджае чалавек такі аўтарытэтны з іншага горада, які шмат дзе быў, шмат што бачыў, і ён таксама кажа такую ж думку. І вось мне падабаецца так думаць і так казаць, што Бабруйск — гэта магічны горад, у якім ёсць свая нейкая атмасфера, якую цяжка нават неяк патлумачыць на словах. Гэта проста трэба прыехаць. Гэта трэба пашпацыраваць з чалавекам, які сапраўды любіць горад, і які вось праз гэты шпацыр вам яго пакажа, раскажа пра яго душу, і вы тады адчуеце гэта абавязкова. Але важны момант — гэта павінен чалавек, які любіць горад. На жаль, такіх не так і шмат. На жаль, вельмі шмат людзей у Бабруйску, якія думаюць, што гэта горад нецікавы, што адтуль трэба пахутчэй зваліць, што там нічога няма вартага ўвагі. Вось, гэта ўсё трэба, канешне, неяк перавыхоўваць. Не гвалтоўна перавыхоўваць, маю на ўвазе, а вось менавіта так, такімі нейкімі станоўчымі прыкладамі. На жаль, у нас так шмат хто і пра іншыя населеныя пункты кажа. Атрымліваецца, што Беларусь — гэта вялікі Бабруйск. Вось у мяне яшчэ якое пытанне ёсць. Якія міфы і стэрэатыпы вас напружваюць? Бо я з таго пакалення, которое памятае нулявыя, гэтыя мемы пра «в Бабруйск жывотнае». Вось цікава тое, што недавно я сутыкнулася з гэтым «Бабруйск жывотнае» і вельмі здзівілася. Я сядзела недзе ў інтэрнэце і ўбачыла, што з'явілася у мяне на экране гэта кантэкстная реклама Wildberries. Так? І там былі такія цішоткі, на якіх было напісана «Бабруйск жывотное». Я вельмі здзівілася, я думаю, так,
ці дакладна гэта, здаецца, 2021 год, і перайшла па спасылцы нават, паглядзела, што так сапраўды ёсць нейкая кантора расійская, которая дагэтуль вырабляе такія вот кубачкі, нейкія там майкі з гэтым надпісам «Бобруйск животное». Я настолькі здзівілася, што я нават ім напісала. Я ў іх спрасіла: скажыце, у вас гэта ўсё карыстаецца попытам? Яны, праўда, адказалі, што не карыстаецца, што яны кшталту прапанавалі гэта пакупнікам, але вось ніхто пакуль не замаўляе. Ну, што і не дзіўна, таму што гэта сапраўды такі ўжо памерлы мем. Што яшчэ можна такое ўзгадаць? Тое, што Бобруйск такі бандыцкі горад, але мне падаецца, гэта было, канешне, насамрэч такое, таму што вось у нас ж быў гэты Біря, гэты знакаміты злодзей у законе, так, але ён памёр і пахаваны, дарэчы, у Бобруйску на мінскіх могілках. Ну, тое, што ў нас, напэўна, шмат гэтых розных установаў, турмы, так, СІЗА. Ну, таму так, нейкі перыяд, магчыма, можна было сказаць, што так, Бобруйск можна было назваць такім, ну, умоўна кажучы, бандыцкім горадам, пакуль існавалі гэтыя банды. Але зараз, напэўна, не, такога няма. Можна хадзіць па вуліцах адносна спакойна, калі не ўлічваць іншых бандытаў новага часу. У вас досыць цікавая планіроўка. Калі ў 20 стагоддзі развівалі горад, то, як я разумею, вырашылі сканцэнтраваць большасць прамысловых аб'ектаў у адным месцы. Наколькі гэтыя і іншыя рашэнні пайшлі на карысць гораду? Так, у нас ёсць раёны, спальныя раёны, у якіх сапраўды адчуваецца гэтая планіроўка, такая побач з нейкімі прадпрыемствамі, якія менавіта шкодныя, у якіх такія нейкія выкіды, якія не толькі шкодныя сваім хімічным складзе, так, але яшчэ і пахнуць. То бок гэта ўсё можна адчуць. Напрыклад, калі людзі жывуць недалёка ад гарбарнага камбіната, то там, калі бывае гэты выкід нейкі з трубы, то весь раён чуе выдатна гэты пах. Так, такі своеасаблівы, непрыемны. Мясцовыя жыхары там да яго ўжо, канешне, звыкліся і прывыклі, але калі з іншых раёнаў прыязджае нехта да іх у госці, то адразу чуюць. Тое ж самае, дарэчы, з Фандакам адбываецца. Гэта ўжо такі раён каля ракі, і на самай рацэ Бярэзіні стаіць у нас. І там тое ж самае адбываецца. Гэтыя вось выкіды, якія не толькі шкодныя, але яшчэ якія з такім моцным непрыемным пахам. У гэтым плане, канешне, мяне таксама вельмі здзіўляе, чаму так гэта ўсё неяк будавалася. Сапраўды, тое, што ў нас усе прадпрыемствы шкодныя, яны так неяк знаходзяцца вось сярод жылых гэтых раёнаў, а не недзе там, напрыклад, за горадам. Ёсць такая праблема, яна для нас даволі актуальная. І нават з'явіліся зараз такія датчыкі, ну, якія самі актывісты, канешне, усталёўваюць натуральна, што і калі мераюць гэтымі датчыкамі паветра, то, канешне, вельмі сумныя такія вынікі бачым, што вельмі забруджанае моцна паветра ў горадзе. А што яшчэ датычна планіроўкі цікавай, тое, што ў нас весь горад збудаваны на адным беразе толькі ракі. То бок у нас няма такого, каб быў мосцік, так, і там працяг горада. Планаваўся калісьці там 7-й мікрараён, на іншым беразе ракі нават былі планы, калі не памыляюся, яшчэ ў 90-х годах планавалі забудаваць той бераг ракі, але нешта пайшло не так, і ў выніку гэты 7-й мікрараён таксама ось працягнулі далей. За гэтым ось якраз такі шынным камбінатам. Там у нас есть такія раёнчыкі, 5-й, 6-й. Зараз з'явіўся 7-й. Гэта такі ўжо, ведаеш, як асобны горад. Усё сваё, свая інфраструктура. Яны, напэўна, не так часта, калі яшчэ яны маюць магчымасць працаваць у гэтых сваіх раёнах, то яны, напэўна, я так думаю, што і не вельмі-то і часта прыязджаюць кудысьці ў гэты стары цэнтр горада, а жывуць такім нейкім сваім асобным сатэлітам Бобруйска. А яшчэ ў вас ёсць шырачэзныя вуліцы, тая ж мінская шаша, якая нагадвае сталіцу. Вуліца, якой не кожны абласны цэнтр пахваліцца можа. А што ў вас яшчэ жывога засталося з той самай прамысловасці? Шмат чаго ж збудавалі за саветамі ва ўсіх гарадах для развіцця і гонару, але нават у маім родным Гомлі ўжо апошнія пару год нават на афіцыйным узроўні асабліва не ўжываюць словазлучэння «вялікі прамысловы горад». Ну, таму што шмат чаго з той самай прамысловасці ўжо элементарна збанкрутавала, зачынілася, загібела. Дык што ў вас там яшчэ ёсць жывога? Так, таксама ёсць такая праблема, як і ў Гомелі, тое, што банкрутуюць гэтыя прадпрыемствы. Калі некаму шчасціць, то нейкія з'яўляюцца інвестары, у асноўным замежныя, канешне, якія выкупаюць і нешта робяць з гэтым прадпрыемства, як у нас, напрыклад, з піўзаводам адбылося, так? Зараз гэта Хайнікен. Там некалькі разоў мяняліся гаспадары ўжо. Ну, з такіх, которые менавіта спрадвечна былі прадпрыемствамі,
такімі даволі вядомымі і якія засталіся такімі, так? Гэта можна адзначыць, бадай што чырвоны харчавік, які дагэтуль яшчэ прадаецца так даволі актыўна. Нават шынны камбінат, наколькі я ведаю, зараз уже не ў такім выдатным становішчы, як было колісь. Колісь, напрыклад, трапіць на шынны камбінат працаваць, гэта трэба было мець вельмі шмат знаёмстваў, так? Сваякоў, якія там ужо працавалі, каб яны цябе там па блату, як у нас кажуць, туды увапхнулі, і всё. І тады ўжо лічы, што ў цябе жыццё ў шакаладзе. Гэта як нейкую там птушку залатую за хвост злавіць. Гэта значыць вялікі заробак, так. Зараз такого, канешне, няма. Зараз уладкавацца на шынны камбінат гэта, в прынцыпе, тое ж самае, што на нейкія іншыя прадпрыемствы уладкавацца. Ну, я маю на ўвазе, што няма таго прэстыжу, статусу, як гэта раней лічылася. Эканамічная сітуацыя не вельмі вясёлая ў Бабруйску. Людзі бягуць актыўна, тыя, хто больш-менш маладыя яшчэ ці ў сілах, бягуць працаваць кудысьці за мяжу, у Расію, ці калі атрымаецца ў Літву, Польшу і далей. Вельмі вялікі такі адток моладзі ў нас. Пра мінусы паразмаўлялі. А якія плюсы ўсё ж у Бабруйска як горада ёсць? Туды варта ехаць, там можна заставацца, гэта горад для жыцця? Зараз мне цяжка сказаць, горад гэта да жыцця. Калі бы ты мне задаў гэтае пытанне яшчэ пару год таму, то я б табе сказала так, што трэба ехаць, трэба нешта пачынаць. Але, на жаль, зараз такія нейкія добрыя ініцыятывы ў Бабруйску, яны хутчэй раздражняюць, напэўна, мясцовую ўладу. Як, напрыклад, адбылося з нашым тайм-клубам 1387, так? Там, дзе гаспадыня і ўся каманда тайм-клуба, яны зрабілі вельмі шмат для того, каб менавіта развіваць у культурніцкім плане. І не толькі ў культурніцкім, таму што яны там і вучылі маладых прадпрымальнікаў, як правільна свой пачынаць бізнес. І гэтак далей. То бок, калі б вось такой ініцыятыве, як гэта тайм-клуб, даць больш магчымасцяў, яны б зрабілі для горада больш, чым цэлы гарвыканкам, як мне падаецца, так? Але замест гэтага, што для іх ладзіць? Для іх ладзіць ператрусы, для іх ладзіць нейкія праблемы. Таму я магу сказаць толькі пра ідэальны нейкі Бабруйск, так? Які можа з'явіцца праз пару год, як я вельмі спадзяюся. Ну так, гэткія драйверы росту, кропкі, на якія можна абаперціся, якія ёсць? Ну, па-першае, гэта, канешне, менавіта гістарычная частка горада, гэта архітэктура. Яе там трошачку трэба, канешне, недзе паднавіць, падправіць, але такой вось колькасці будынкаў старой забудовы, якая захавалася ў Бабруйска, канешне, не кожны горад у Беларусі можа пахваліцца, што ёсць столькі ж. У нас на самой справе ёсць што паглядзець. Не толькі Бабруйская крэпасць. Гэта, напрыклад, дом Купчихі-Каснельсон, Порт-Артур. То бок, не гледзячы на тое, што у Бабруйску гэтая гістарычная частка, яна маладая, адносна, дзякуючы таму, дзякуючы ў двукосці, канешне, што калі будавалася гэтая вось крэпасць бабруйская, то гістарычную частку Бабруйска яе знішчылі цалкам. Тым не менш тое, што вакол паспелі набудаваць, гэтыя вось 100гадовыя будынкі, яны вельмі ўсё роўна цікавыя. На іх заўсёды прыемна глядзець. Ад гэтага і можна адштурхоўвацца, так? То бок зрабіць Бабруйск турыстычнай кропкай. Прыклеіць да гэтага і кулінарыю нейкую мясцовую, так? Габрэйскую, напрыклад, я маю на ўвазе, не толькі беларускую. Таму што Бабруйск такі быў даволі такі касмапалітычны горад, там шмат розных нацыянальнасцяў было. А ў якім стане сама Бабруйская крэпасць знаходзіцца? Бо я апошні раз там лазіў, гадоў 10 таму. І ўжо тады ўсё было досыць разбуранае, расцягнутае. Усё, да чаго магла дацягнуцца рука чалавека, было пашкоджана. Якія зараз ёсць ідэі альбо праекты адносна яе? Як ты лічыш, варта пакінуць як ёсць, каб можна было паглядзець на аўтэнтычныя, але руіны? Затое па іх палазаць можна. Ці заняцца нейкай рэвіталізацыяй, каб будынкі, збудаванні аддавалі, можа, пад офісы, жыллё, грамадскія пабудовы? Вось ведаеш, кожныя там 5 год, па-мойму, калі не памыляюся, з'яўляюцца ж гэтыя вось планы развіцця горада, так? І кожны вось раз я бачу пра тое, што там абавязкова ўнесены гэтыя нейкія планы на Бабруйскую крэпасць, і пакуль што я не бачу, каб нешта з іх там асабліва ажыццяўлялася. Напрыклад, кансервацыя так званая. Мы аднойчы вельмі здзівіліся, таксама прыехалі да нас госці, і, канешне ж, павялі глядзець гэтую крэпасць. Кансервацыя гэта проста нейкія там дошкі былі, такія крывыя, так, абы як забітыя гэтыя вось вокны, нейкія праёмы. Хіба гэта кансервацыя? Выглядае на тое, што яна разбураецца, на жаль, і, можа быць, там цікава менавіта вось палазіць,
Пакуль яна яшчэ там больш-менш у нейкім такім стане здавальняючым. Але я думаю, што праз гадоў 10-20 уже там не палазіш. Напэўна, гэта будзе ўжо такі аварыйны зусім стан. І тое, што нейкі час расцягалі на цэглу, было такое сапраўды. Там нават ёсць такі раёнчык у нас, Бабруйская крэпасць, і вось там каля ракі ёсць такі прыватны сектар. І калісьці смяяліся ўсе з таго, што вось у іх там усе сарайчыкі і гаражы з чырвонай гэтай вось цэглы, так? То, што там нацягалі і зрабілі. Ну, оно там можа і смешна з аднаго боку, але з іншага боку гэта ж вось расцягваецца гэты гістарычны будынак, які можа стаць сапраўды гэтай вось кропкай прыцягнення ў горад. Яшчэ Бабруйск заўжды лічыўся габрэйскай сталіцай Беларусі. Як яны зараз у вас пачуваюцца? Ці існуе мясцовая абшчына? І як гараджане ў цэлым успрымаюць вось такі свой габрэйскі статус? Так, вось у канцы 19 стагоддзя, там, калі я магу памыляцца, але больш за 70% дакладна гараджанаў гэта былі габрэі. Зараз гэта 1%. То бок там па апошнім перапісе 700 чалавек ці трошачкі больш. То бок уяві сабе, так, наколькі памяняліся гэтыя вось маштабы. Чаму так адбылося? Таму што выязджалі актыўна вельмі габрэі у 80-е 90-е гады, калі можна было ўжо выязджаць з Савецкага Саюза, то актыўна пачалі пераязджаць у Аўстралію, у Канаду. Зараз у нас ёсць, канешне, такая даволі актыўная габрэйская гэтая супольнасць. Шмат у іх цікавых праектаў розных. Дзеючая сінагога у нас, дарэчы, ёсць. З равінам Шауль Хабаба. Ён вельмі шмат робіць для развіцця менавіта габрэйскай супольнасці. Напрыклад, гэтай яго ідэяй было захаваць сцены, там 2 сцяны літаральна засталіся ад старой сінагогі, якая, канешне ж, савецкія часы была пераўтвораная ў нейкі млын, калі не памыляюся. Вось ён захаваў гэтыя 2 сцяны, зрабіў там габрэйскі дворык. У гэтым габрэйскім дворыку, напрыклад, ёсць сцяна плача. То бок, куды можна гэтыя вось нейкія цыдулкі са сваімі жаданнямі засунуць, і недзе прыблізна раз у месяц мясцовая наша гэтая габрэйская супольнасць неяк дастаюць адтуль і завозяць у Ізраіль, у сапраўдную сцяну плача. То бок, нават такая штучка у нас ёсць цікавая. Святы усе адзначаюць яны у сінагозе, і прычым яны такія, ведаеш, добразычлівыя. Напрыклад, для нас, як для журналістаў, там мы можам прыйсці і спакойна наведаць нейкія, на Пурым, напрыклад, прыйсці, так, паглядзець, як яны святкуюць. Ну, у мяне, напрыклад, да іх такія вельмі прыязныя стасункі. Я сябрую таксама з некалькімі вось якраз прадстаўнікамі так габрэйскай супольнасці, цудоўныя людзі. Наколькі я ведаю, калі Шауль Хабаба толькі прыехаў у Бабруйск, яго не вельмі ветліва сустрэлі, таму што ён з хасідаў, разумееш, ён так выглядае у гэтай сваёй вопратцы, нязвыкла. І ён казаў пра тое, што сустрэлі яго спачатку з такой агрэсіяй, нават маглі нешта выкрыкваць на вуліцы, кшталту, шкада, што вас Гітлер не перабіў, гэтак далей. Але з часам усе паглядзелі, што ён такі вельмі сімпатычны, прыемны чалавек, і стаўленне змянілася. Ну, а вось на агульнагарадскім узроўні гэтую сваю габрэйскасць колішнюю як людзі ўспрымаюць? Бо, зразумела, ксенафобскія настроі бываюць таксама вельмі распаўсюджаныя, але ментальна у Бабруйску гэта ўспрымаюць як сваё, як мясцовы брэнд, ці гэта тое, чаго людзі дагэтуль саромеюцца? Я думаю, што гэта ўжо хутчэй мясцовы брэнд, таму што сапраўды, калі, напрыклад, я яшчэ была ў такім падлеткавым узросце, то больш негатыву было. Напрыклад, абзывалі адзін аднаго дзеці там, ты што, жыд, так? Гэта была менавіта як абраза такая. А зараз змянілася, вельмі змянілася стаўленне. Мне падаецца, што больш прыязна ставяцца людзі да гэтага. І паслухай, узнала, то гэта такі сімвал горада, гэта наш Бобр Самуілавіч, так? Гэта такая скульптура бобра, якая стаіць каля цэнтральнага рынка. Гэта ж бобр менавіта такі габрэй, так? Жыхар Бабруйска пачатку 20-го стагоддзя. І вельмі любяць людзі гэты сімвал. Яго з чаго толькі не вырабляюць. Яго там з дрэва, і з металу, і нейкія там уже і цукеркі пашлі, і свечкі, і гэтак далей. То бок мне падаецца, што вельмі ўсё змянілася, і такія ксенафобскія нейкія рэчы, іх, на шчасце, можна больш рэдка пачуць. Але тут яшчэ можа быць праблема і ў тым, што ўсё ж такі я знаходжуся ў пэўным асяродку людзей такіх, которые больш звязаныя з культурай. І, магчыма, я проста не аб'ектыўная ў гэтым пытанні.
Ну, то бок, магчыма, калі мы прыедзем на нейкі Фарштат ці той же самы 7 мікрараён, то там мы можам пачуць зусім іншае ад мясцовых жыхароў, што, магчыма, у іх ёсць нейкія фобіі дзіўныя і іншы набор. Напэўна, такое суседства парадзіла ў вас вялікую колькасць адметных слаўцоў або цікавых выразаў. Мае суразмоўцы з Бабруйску, дык калі не вераць чамусьці, што ты ім распавядаюць, кажуць: «Бабірозе раскажы». Можаш нешта такое прыгадаць і распавесці з вашых мясцовых мемаў ці нават легендаў? Вось, дарэчы, таксама, калі я была яшчэ школьніцай, у нас вельмі шмат хадзіла менавіта слоўцаў такіх на ідыш, якія мы нават не ўсведамлялі, што гэта ідыш, а проста іх выкарыстоўвалі як нейкі такі сленг. Там, напрыклад, «прыбяры адсюль свой тохас», так? Ну, свой азадак. Казалі ў школе, так? Калі хацелі, каб нехта саступіў месца. І вось такіх слоўцаў было даволі шмат, зараз я не ўсе прыгадаю, але актыўна імі карысталіся сапраўды, нават не ўсведамляючы, што гэта ідыш. Ну, а вось з легендаў мясцовых, можа, ёсць нешта такое адметнае? Можа, пра нейкага равіна, які стаў прывідам, ці жаўнера з Бабруйскай крэпасці? Так, ну, напрыклад, канешне, адна з такіх вядомых гісторый у нас звязана менавіта з купчихай Каснельсон. Вось гэты цікавы будыначак зялёненькі, які колісь быў бібліятэкай, а зараз ужо належыць там прыватніку. Тое, што яна паехала адпачываць кудысьці ў Прыбалтыку, убачыла гэты будынак і сказала: «Вось, мне патрэбны гэты будынак». І ёй проста яго разабралі як лего, перавезлі ў Бабруйск, і тут яго зноў сабралі. І зараз гэта такая мясцовая пярліна бабруйская, канешне, гэты будынак, яго вельмі любяць бабруйчане, перажываюць за яго лёс. І я кажу, што яна сабе магла дазволіць такія рэчы, тому што была такая дама вельмі заможная, і што яна вось вельмі любіла выходзіць на гэты балкончык і піць там ці каву, ці гарбатку, не ведаю, што яна больш любіла, каб вось усе бачылі, што вось яна такая крутая жанчына, што яна сабе магла дазволіць перавесці будынак, і зараз вось глядзіце ўсе на мяне. Ці там ёсць легенда, напрыклад, пра самую вялікую лужу, якая была на сацыялцы, калі не памыляюся. Пра тое, што побач жыў равін, і яго все пыталі: «Слухай, чаму ўсе перад домам гэта вялізная лужа? Чаму? Што адбываецца?» І ён расказваў, кажа: «Ну, вось аднойчы я там трапіў да Бога». Кажа, і все стаялі дастойныя там святыя габрэйскія, і вось я стаю. І Бог ідзе і кажа: «Так, гэта вось там хорошы святы, гэта вось там хорошы святы». І калі дайшоў да гэтага бабруйскага равіна, сказаў: «А ты што тут робіш? Ну, кшталту, які ж ты святы?» Ну і плюнуў. Ну і вот з таго часу у мяне каля дома гэтая вялікая лужына. Хапае такіх розных нейкіх цікавых легендаў. Усім, хто будзе ў Бабруйску, абавязкова замаўляйце экскурсію ў Олега Краснага. Вось ён ведае безліч розных цікавых баек. Пры ўсім вашым патэнцыяле і памеры горада, чаму ў вас дагэтуль няма свайго універсітэта? Ну, ў Пінску, ў Мазыры. Хіба што філіял Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэта ў вас быў. Але і той, год яго 20-й гадавіны, як я прачытаў, зачынілі. Гэта адбылося ў 2017 годзе. Як так? Гэта хутчэй пытанне да гарадскіх уладаў, таму што з ім перыядычна гараджане неяк звяртаюцца, наколькі я ведаю. Кажа, што няма магчымасцяў, што гэта ўсё не рэнтабельна і не патрэбна ўвогуле, што хапае іншых універсітэтаў, куды можна ездзіць паступаць. Але сапраўды мы, гараджане, вельмі адчуваем недахоп хаця б аднаго нейкага універсітэта. Таму што няма моладзі. Атрымліваецца, у каледжах у гэтых адвучыліся і кудысьці з'ехалі. І няма гэтай вось моладзі, якая вось менавіта з 18 до 23. Гэтага вельмі не хапае ў горадзе, гэта вельмі адчуваецца. Нават калі на нейкія мерапрыемствы прыходзіш, нават калі ты пачынаеш аналізаваць, як увогуле культурніцкае жыццё ў горадзе адбываецца, то пачынаеш усведамляць, што гэта проста тлусты мінус, які, я спадзяюся, з часам калі-небудзь абавязкова ўсё ж такі вырашыцца гэтае пытанне, і нам хаця б нейкі універсітэт усё ж такі ў Бабруйск прывязуць ці вернуць. Будзем спадзявацца, што ў вас пры нейкіх больш спрыяльных умовах нешта зменіцца ў гэтым плане. А вось на сённяшні дзень, што ў вас гарадскія ўлады такога зрабілі, што здзівіла або нават абурыла гараджан? У Віцебску ў нас Сафійскі сабор збіраліся будаваць. У Гомлі нават сканструявалі флагшток і падземныя прыбіральні, якія сталі мемамі. У нас вечная праблема для Бабруйска, мне падаецца, гэта дарогі. Не магу я прыгадаць такіх нейкіх адыёзных выпадкаў кшталту, як ваш флагшток гомельскі, таму што гэта так сапраўды нейкі цуд.
У нас вечная праблема гэта хутчэй дарогі, тое, што вось яны так доўга заўсёды рамантуюцца, што гэта так заўсёды неяк усё падаецца як палёт у космас, як мінімум. І як гэта пасля пафасна ўсё адкрываюцца гэтыя дарогі. Гэта праблема для нас такая адна з найбольш, напэўна, важных, тое, што пастаянна людзі абмяркоўваюць, што колькі грошай закапана ў гэтыя дарогі. І мераюць нават, да, нешта дарогамі. У нас так прынята. Там, напрыклад, нейкі салют зрабілі на свята, так і гараджане. О, гэта ж можна было там, напрыклад, 3 кіламетры дарогі пакласці. У нас в дарогі гэта нейкая такая другая валюта, фактычна, якая пастаянна фігуруе ў размовах. А тое, што ў пустую траціцца, мне падаецца, што вот якраз такі на гэтыя феерверкі. Вот у нас гэты год ён проста быў нейкі шалёна феерверачны, што ў нейкі момант уже людзі стаміліся ад гэтых феерверкаў, они ўсё бухалі і бухалі, нейкія святы новыя прыдумлялі. Ну, гэта проста нейкая фантастыка. І калі сапраўды палічыць, колькі на гэтыя феерверкі грошай сышло, то так. А я вось чуў яшчэ пра такую мясцовую славутасць, як конь імя Раманоўскага. Гэта што такое? Раманоўскі гэта быў такі старшыня гарвыканкаму з камуністаў. І вось атрымліваецца, што ў нас такія ёсць мінскія могілкі, гэта старыя могілкі. І там пачалі будаваць такую царквушку невялікую, так? А ён, так як ён быў камуніст, то яму, канешне ж, хацелася, каб нешта было яшчэ такое больш узвышалася, так, над гэтай царквушкай. І таму быў такі, так, сапраўды ажыццявілі такі праект. Гэты конь, там Георгій Пабеданосец, калі не памыляюся, но ён такі больш у такой вайсковай, у такім вайсковым нейкім выглядзе. Ён забівае гэтага вось цмока, і ён сапраўды самая такая высокая кропка, ён вышэй гэтай царквы, вышэй гэтых дрэваў. Называюць яго конь Раманоўскага і жартуюць, што вось гэты старшыня гарвыканкаму зрабіў сабе пры жыцці помнік. Зразумела, што 2020 год змяніў усю краіну. А як у вас праходзілі мінулагоднія працэсы і пратэсты? Калі мы з тобой абмяркоўвалі тэму універсітэтаў, я казала, што вельмі не хапае гэтых вось людзей такого ўзросту з 18 і трошачку далей, так? Таму што, як я заўважыла, калі ў нас у Бабруйску былі такія найбольш масавыя мірныя акцыі, менавіта вось людзей такога ўзросту і было больш. Гэта былі студэнты, якія прыехалі з Мінску на канікулы сюды, і якія сапраўды не баяліся выходзіць і неяк сваю пазіцыю выказваць. І вось калі яны з'ехалі зноў у свае універсітэты, то гэта вельмі адчулася. Мы ўбачылі не так, што не так шмат людзей гатова выходзіць. Але тут праблема не ў тым, што людзі неяк маральна не гатовы выходзіць. Тут хутчэй страх, так, што Бабруйск лічыцца горад чамусьці невялікім, хаця на маю думку гэта вялікі горад сапраўды. І людзі разважаюць так, што вот у нас горад невялікі, усе больш-менш адзін аднаго ведаюць, вось у мяне пасля пачнуцца праблемы. І таму, наколькі я ведаю нават з кола сваіх знаёмых і знаёмых, і гэтак далей, вельмі шмат людзей хацела выходзіць, каб вось на гэтыя менавіта мірныя акцыі, і проста пабаяліся. Баяліся, што пачнуцца нейкія праблемы, што штрафаваць будуць, што ў турму трапяць. То бок страх розных такіх кшталтаў. Канешне, страх спыняў актыўнасць шмат каго і ў іншых населеных пунктах, але на мясцовым узроўні, наколькі быў заўважны нейкі рух, масавыя акцыі, валанцёры, гэта было нешта адметнае, ці Бабруйск сябе так і не праявіў? Як ты лічыш? Так, гэта было заўважнай з'явай, таму што такія вось менавіта масавыя зборы людзей я магу згадаць хіба што калі вось гэтыя былі супраць дармаедаў акцыі, так, тады Бабруйск здзівіў, што тады нават больш, калі я не памыляюся, нават больш, чым у Гомелі, па-мойму, выйшла ў нас людзей. То бок так, плошча запоўнілася. Пасля таго была такая цішыня, і вось так, гэта такі быў масавы, вялізны такі выхад людзей. Там, напрыклад, на адной акцыі, я не ведаю, колькі гэта было па колькасці, але ось калі я глядзела на гэта вот вачамі менавіта і бачыла, то мяне гэта вельмі ўразіла, колькі людзей выйшла сапраўды. Я такого Бабруйску ніколі не бачыла, і я ніколі не бачыла, канешне, каб людзі з такімі эмоцыямі ўвогуле ішлі па сваім горадзе. Гэта было бачна, што сапраўды такая нейкая шчырая радасць, так, што яны вось могуць ісці, што яны могуць свае сцягі нацыянальныя трымаць, што яны усміхаюцца адзін аднаму, дапамагаюць. Там былі нейкія валанцёры, которые раздавалі ўсім ваду
бесплатна, таму што было вельмі горача. Гэта была такая еднасць неверагодная. Мы ўсе верылі, што заўтра сапраўды мы прачнемся і прачнемся ў новай Беларусі. Гэта былі проста нейкія цудоўныя фантастычныя адчуванні. Ні з чым не параўнальныя. Мне падаецца, гэта адны з такіх маіх найбольш шчаслівых дзён у жыцці былі. Будзем спадзявацца, што новая Беларусь ужо не за гарамі і прыйдуць тыя дні, калі можна будзе не баяцца жыць у нашых гарадах ды мець усе магчымасці для рэалізацыі сваіх ідэй. Вось такая адметная размова ў нас выйшла пра Бабруйск. Дзякуй табе, Алеся. А я нагадваю нашым слухачам, што ўсе нашыя выпускі вы можаце знайсці ў iTunes, Google, SoundCloud, Spotify ды Яндекс.Музыцы. Пакідайце свае каментары, лістуйце на нашу рэдакцыйную скрыню і, канешне ж, не забывайцеся на рэгіёны родныя, каб зусім не ўмёрлі. Трэба ўсё ж такі заставацца беларусамі, дзе б вы не былі, куды б вас сёння лёс не закінуў. Ні ў якім выпадку не паддавайцеся гэтай мімікрыі, не станавіцеся літоўцамі, палякамі, расіянамі і гэтак далей. Заставайцеся заўсёды беларусамі і падтрымлівайце аднаго. Памятайце, што вы ёсць і што мы будзем заўсёды.